Вітаначкі, шаноўнае гаспадарства. Мяне па-ранейшаму завуць Воля Новік і я пражываю чарговы крызіс у сваім жыцці. Калі вы на маім канале не ўпершыню, то, напэўна, ўжо ведаеце пра тое, што я перажываю дэпрэсіўны эпізод. Добрая навіна, я з яго патроху вылажу. Кепская навіна, я з яго вылажу зусім не тым шляхам, якім я чакала. Скажам так, жыццё унесла пэўныя карэктывы, і зараз у мяне проста няма магчымасці ляжаць у ложку, плакацца, рэфлексіраваць, разважаць над сваім жыццём і гэтак далей. Зараз мне варта мабілізавацца і вылазіць неяк з дупы, у якой я апынулася. Мінулы месяц апынуўся досыць насычаным на падзеі, і, на жаль, большасць з гэтых падзей яна не радасная. Зараз у маім жыцці адбываецца татальны хаос, напэўна, па фону гэта заўважна. Але ў нейкі момант я падумала пра тое, што а чаму б мне не ператварыць гэты хаос у чарговы відэадзённік і пражыць гэта разам з вамі? Напэўна, з гэтага атрымаецца цікавы сторытэлінг. Таму несіце да экранаў смакоткі, заварвайце гарбатку ці што вы там п'еце, і мы пачынаем. Напэўна, для добрага сторытэлінга варта распавесці, з чаго ўсё пачалося. Але як гэта зрабіць экалагічна і больш затое бяспечна, я, шчыра кажучы, не ведаю. Я сапраўды не ведаю, як размаўляць на публіку пра рэчы, якія кранаюцца не толькі мяне, але ў тым ліку таго чалавека, каго я лічыла добрай сяброўкай, з якой я шмат што перажыла, з якой я разам жыла, як вы можаце зразумець з кантэксту, і з якой мы разам працавалі. Мне ні ў якім разе не хочацца ніяк ёй шкодзіць, устаўляць палкі ў калёсы і гэтак далей, але ў той жа момант рабіць выгляд, што нічога не адбылося і што са мной паступілі справядліва, я таксама не хачу. Напэўна, я паспрабую распавесці пра ўсё гэта вельмі абцікайма, агульнымі фразамі, проста каб перадаць свае эмоцыі і пачуцці і паспрабаваць ніяк не закрануць кагосьці яшчэ. Хаця наўрад ці у мяне гэта атрымаецца. Я разумею, што часам мы атрымліваем нейкія ролі, у якіх ніколі раней не былі. Мы можам рабіць пэўныя памылкі, мы можам не ведаць, як правільна паводзіць у той ці іншай сітуацыі, але мяне вельмі палохае, што калі ты расцеш, у тым ліку прафесійна, у асяроддзі досыць таксічным і небяспечным, ёсць рызыка, што калі ты атрымаеш некую кіруючую пасаду, ты проста паўтарыш тыя патэрны, якімі цябе каралі на папярэдніх месцах працы. Асабліва балюча назіраць такія метамарфозы, калі яны здараюцца з кімсьці з тваіх блізкіх. Скажам так, сутыкнуцца з харасментам ад сваёй сяброўкі – гэта пиздец як балюча. Мне досыць сумна, што мы дайшлі да некай кропкі кіпення. Мне сумна, што мы не змаглі гэтую сітуацыю разруліць самастойна. Для мяне гэта сітуацыя асабліва страшная была таму, што я сама не заўважыла, як шмат кантролю над маім жыццём апынулася ў руках адной дзяўчыны, бо мы разам здымалі кватэру, мы разам працавалі на праекце, і ў нейкі момант яна пачала кантраляваць мой заробак. Ведаючы мой эмацыйны стан, маю фінансавую сітуацыю, мой бэкграунд, праз некую дробязь яна захацела мяне звольніць з праекта ледзь не аднім днём. Зрабіла яна гэта ў вельмі непрыемнай форме і ў вельмі непадыходзячы час. Яе слова аб тым, што мы спыняем супрацу, ударылі па мне значна мацней, чым можа падацца на першы погляд. У мяне было адчуванне, што я губляю адразу заробак, блізкую сяброўку, дах над галавой і ўсё тое пачуццё стабільнасці, якое я так старанна выбудоўвала апошні год. На маё шчасце, як сапраўдная трывожніца, я адразу напісала юрысту, кіраўніцтву і паралельна з гэтым пачала шукаць новае жыллё. Напэўна, гэта ўсё можа гучаць так, нібы я ўмею мэтанакіравана і спакойна вырашаць праблемы, але на самай справе ў той перыяд я не магла нармальна спаць ці хаця б есці. Мяне ўвесь час ванітавала, мяне трусіла, і я жудасна хвалявалася. Аднак мне стала значна спакайней пасля таго, як я атрымала ўсе патрэбныя мне кансультацыі і разабралася, якія ў мяне ёсць варыянты дзеянняў. Паступова сітуацыя перастала выглядаць як катастрофа, а канчаткова я супакоілася, калі знайшла
новае жыллё. Па кошце гэта было не нашмат даражэй, але па умовах гэта велізарны апгрэйд. Па-першае, зараз у мяне ёсць асабістая прастора. Бо мінулы год я жыла ў студыі з іншым чалавекам. Канешне, мы з ёй часта былі ў раз'ездах і ў нейкім сэнсе мы жылі там па чарзе, але тым не меней, час ад часу нам прыходзілася існаваць разам у адной прасторы і жыць у фармаце студэнцкага інтэрнату без магчымасці пабыць у адзіноце. Па-другое, я павярнулася ў горад. Год таму я распавядала пра плюсы жыцця ў прыгарадзе і сапраўды у нейкім сэнсе гэта быў рэхаб для маёй псіхікі. Але цяпер я вельмі рада вярнуцца да свайго звыклага ладу жыцця і больш не абапірацца ў сваіх планах на расклад цягнікоў. Я ўсё яшчэ не магу нарадавацца таму, што зараз я магу дабрацца ў любую кропку пешу і транспартам я карыстаюся толькі калі сапраўды спазняюся. То бок ужо няма гэтых сітуацый, калі мне трэба прыехаць за гадзіну, бо інакш я спазнюся, таму што ранейшага цягніка няма. Карацей, гэта кайф. І, канешне, нармальны велізарны ложак. Божух, на апошні год я спала на раскладзеным крэсле і мне здавалася, што гэта абсалютна нармальна. Сапраўдна беларуска, што тут скажаш? На самай справе цяпер мне нават трохі дзіўна, што я не зладзіла гэты пераезд раней. Напэўна, мяне спыняла тое, што на гэты год у мяне і так запланаваны вялікія змены і магчыма, мне проста не хацелася двойчы займацца пераездам, пакаваннем рэчаў і звыканнем да новага месца. Але з іншага боку, мае планы гэта планы прыкладна на паўгода наперад. І неяк дзіўна ставіць сваё жыццё на паўзу толькі таму, што ў будучыні штосьці мусіць адбыцца. А можа і не адбудзецца. Дарэчы, мая тэрапеўтка дала мне досыць цікавае хатняе заданне. Мне варта з гэтай прасторы зрабіць максімальна утульнае жыллё для сябе. Таму я ўжо замовіла шмат цікавага на маркетплейсах і можете чакаць відэа з распакоўкамі і рум-мейковер. Праўда, першапачаткова я хацела замовіць толькі вельветавыя вешалкі, але нешта пайшло не так і падобна, што я злавіла нейкі прыступ шапагалізму. Аднак я магу сабе зараз гэта дазволіць. Таму так, тое, што на пачатку выглядала як канец свету, паступова ператварылася ў пачатак новай главы, а яшчэ зараз я вяртаюся ў строй, бо актыўна працую, шукаю замовы і будую планы на будучыню. Да мяне павярнулася не проста жаданне жыць, а вярнулася жаданне жыць добра. Калі ў гэтай гісторыі ёсць нейкі урок, то ён, напэўна, не пра тое, што людзям нельга давяраць, а пра тое, што не варта складаць усе яйкі ў адзін кошык. Гэта цудоўна, калі ў цябе ёсць блізкія, на якіх можна абаперціся. Але калі ўсе твае апоры звязаны на адным чалавеку, ёсць рызыка, што ты страціш усе гэтыя апоры аднамаментна. Літаральна, як у мяне і адбылося. Таму адысці на адлегласць, пабудаваць новыя апоры і нанова сабраць сябе, напэўна, самае лепшае, што я магла зрабіць у гэтай сітуацыі. І, шчыра кажучы, я вельмі сабой ганаруся, таму што я ўсё ж такі здолела разруліць увесь гэты, як мне здавалася, канец свету, і у выніку ўсё склалася значна лепей, чым я магла уявіць сабе на пачатку гэтай гісторыі. На сёння ўсё. Дзякуй, што правялі са мной гэты час, і калі вы даглядзелі гэтае відэа да канца, напэўна, яно вам спадабалася. Таму не забудзьце падпісацца, націснуць падабайку, напісаць камент і ўключыць апавяшчэнне. А яшчэ, калі ў вас ёсць магчымасць і жаданне мяне падтрымаць, вы заўсёды можете заданаціць мне па спасылках у апісанні. Не губляйце кантроль над сваім жыццём, рабіце сябе шчаслівымі і да сустрэчы.